Першы беларускі журналіст, якога Лукашенко назваў заходнім шпіёнам і экстрэмістам яшчэ ў далёкім 97-м годзе. Чэпкія рэпартажы і крытыка ўладаў пазбавіла яго беларускага грамадзянства. Павел Шарамет – журналіст 3 краінаў. Вяло идут судебные процессы, новых фактов нет, и такое ощущение, что дело просто разваливается в суде. Я представляю, если бы он был бы с нами в такой драматический момент для истории страны, как бы он себя вел, чтобы он говорил. Режим прольет кровь, но это будет та кровь, в которой он захлебнется. Пяць гадоў мінула са дня забойства Паўла Шарамета ў Кіеве. Матыў злачынства і імёны арганізатараў дагэтуль застаюцца нераскрытымі. Аднак у студзені 2021 года ў сеціва трапіў аўдыёзапіс, які даў падставу для даследавання беларускага матыву забойства журналіста. Кім быў Павел Шарамет для беларускага грамадства, а кім для беларускіх уладаў? Ці насамрэч айчынныя спецслужбы абмяркоўвалі забойства журналіста? І ў чым можа быць беларускі матыў забойства? Праграма падрыхтаваная сумесна з альянсам незалежных расследавальнікаў Беларусі. Повідомляють користувачі соцмереж, вибухнув автомобіль. І за даними видання «Українська правда», під час вибуху загинув журналіст Павло Шеремет. Журналіст памёр у машыне хуткай дапамогі. У дзень забойства следчыя агучылі асноўную версію – прафесійная дзейнасць. Аднак праз год справу засакрэцілі, а ў 2019-м асноўную версію забойства змянілі на дэстабілізацыю ва ўкраіне. Сказать, что вышла куча людей на улицы и пытались как-то добиться свержения правительства, такого, конечно, не было. И, соответственно, никаких доказательств о том, что это преступление дестабилизировало ситуацию в Украине, приведено не было. Мы вырашылі прыгледзецца да тых, хто займаўся справай Паўла Шарамета. Забойства журналіста ў судзе разглядаў скандальна вядомы украінскі суддзя Сергей Вовк. Суддзя Сергей Вовк раней быў суддзём у справах, якія Еўрапарламент і Еўрапейскі суд па правах чалавека прызналі пераследам па палітычных матывах. У 2015-2016 годах Вовка знялі з пасады, а ўсяго за неадпаведнасць прысудаў яго адхілілі ад справаў 5 разоў. Гэта не перашкодзіла яму ўзяць на разгляд справу аб забойстве журналіста. Якщо б тут об'єктивно аргументи і докази були досліджені, а не по дзвінку, прямо скажу, з Генеральної прокуратури. Тому як я можу надіятися на об'єктивність і неупередженість? Тому, шановний суд, я прошу цю заяву прийняти і вирішення далі буде направлено до автора. Прокурор, які працаваў са справай Шарамета, не менш скандальная асоба. Гэта былы начальнік управлення нагляду за выкананнем законаў Нацыянальнай паліцыі Украіны Александр Лукашенко. В последней декларации Лукашенко есть 4 жилых дома и еще один недостроенный. Один из домов принадлежит лично ему, 2 полностью принадлежат его жене. Кроме того, есть еще около 8 квартир. Жонка прокурора Ірына – саўласніца славацкай кампаніі «Алле Трейд СРО» з сакавіка 2016 году разам з Элеанорай Цыбан, Кіеў і мажарытарным уласнікам беларускай Вольгай Фаміной. Кампанія займаецца сельскагаспадарчай вытворчасцю, упакоўкай розных тавараў і дастаўкай. Пасля апублікаванага журналісцкага расследавання ва ўкраіне прокурор Лукашенко не прайшоў пераатэстацыю і быў адхілены ад справы Шарамета. У 2019 годзе меркаваных выканаўцаў выбуху адпусцілі дадому пад дамашні арышт або за грошы на час судовых разглядаў. Мінула 5 гадоў і тысячы допытаў, а украінскія следчыя так і не змаглі агучыць, хто і чаму узарваў беларускага журналіста. Я начала анализировать само дело и видеть целую кучу таких странных вещей, как фальсификация доказательств, когда изменили маршрут подозреваемых. Мы видели, что не было проведено никаких следственных экспериментов. Вяло идут судебные процессы, новых фактов нет, и такое ощущение, что дело просто разваливается в суде. Але раптоўна ў снежні мінулага года украінскія следчыя атрымалі беларускую плёнку. На аўдыё меркаваны старшыня беларускага КДБ Вадзім Зайцаў з супрацоўнікамі Альфы ў 2012 годзе.
плануюць падрыхтоўку да забойства палітычных мігрантаў, у тым ліку і Паўла Шарамета. Гук хутка трапіў у сеціва і быў растыражаваны. Любое, так сказать, ликвидация должна быть настолько естественно, что потом не такой экспорт не должен быть. Ні Александр Лукашенко, ні МІД па сутнасці публікацыі нічога не адказалі, аднак абвінавацілі Ігора Макара, былога беларускага сілавіка, які прадставіў запіс у махлярстве. У сваю чаргу міністр МУС Украіны заявіў, што матэрыял дапаможа хутчэй знайсці замоўцаў забойства і перадаў гук на экспертызу. З таго часу мінула паўгады. Некаторыя СМІ самастойна аддалі гук на экспертызу. Незалежныя эксперты сцвярджаюць, як мінімум адзін голас на плёнцы сапраўды належыць Вадзіму Зайцеву, тагачаснаму старшыню КДБ. І тады ўжо мы вырашылі вывучыць тых, хто ўдзельнічаў у нарадзе. Іх лёсы пацікавіліся іх меркаваннем адносна апублікаванай беларускай плёнкі. Вадим Юрьевич. Да, здравствуйте. Зайцев. Можете прокомментировать, почему указанию вы планировали убийство Павла Шеремета, журналиста, в 2012 году? Вы знаете, это глупые вопросы, абсолютно не имеющие никакого отношения к реальности. Скажите, а что Сидоракин делал в Киеве за месяц до гибели Шеремета? Еще раз говорю вам, это глупости, по телефону я, естественно, даже обсуждать не хочу. А не по телефону? Вадзім Зайцаў узначаліў КДБ ў 2009 годзе. У СМІ яго называюць пратэжэ Віктара Лукашэнкі. На злітым аўдыёзапісе Зайцаў спасылаецца на Лукашэнку. Поручение комитета заниматься этими делами. Непонятно, нет, это тоже нужно думать. Где кого утопить, где кого приехать, понятно. А как спровоцировать естественный подрыв, как спровоцировать естественный пожар, естественные вещи. А ўсяго ў размове ўдзельнічала 3 чалавекі. Мяркуецца, што на запісе прысутнічае і Юры Гаркач. Яго голас пазналі саслужыўцы. На момент записи 2012 года Гаркач был действующим сотрудником Альфы КГБ. Выбухі, почерк беларускіх спецслужбаў, сцвярджаў яшчэ сам Павел Шарамет. Я помню историю 97 года, знаменитое убийство, взрыв Миколуцкого. Тогда в терроризме была обвинена группа людей. Этих людей еще обвиняли в том, что они готовили покушение на Лукашенко. И только случайно, благодаря вмешательству журналистов, удалось доказать невиновность этих людей, и дело о терроризме развалилось. Второй момент – история 2005 года, взрывы в Витебске. После взрывов провели обыски в многих семьях, в том числе и в семье Коновалова. Ничего не было найдено. Третье. В 2008 году взрыв в центре Минска на празднование Дня независимости. Я доподлинно знаю, что следственная бригада МВД в качестве основной версии разрабатывала версию причастности спецслужб, связанных с Виктором Шейном. Яшчэ адзін голас, які зафіксаваны на запісе, меркавана належыць Вячаславу Сидоракину, спецыялісту ў мінна-падрыўной справе. Яго голас пазналі былыя саслужыўцы. Таксама ў яго ёсць адметнасць – грасіруючая літара «Р». Сидоракин – это бывший алмазовец, который занимался подрывным делом, пользовался достаточно хорошим авторитетом, так же, как даже на данный момент пользуется авторитетом его брат, который служит прапорщиком в Минском ОМОНе до сих пор. У паслужным спісе Вячаслава Сидоракіна служба ў Алмазе, падрыхтоўка байцоў для бліжняга ўсходу, узнагарода ад Лукашэнкі за выключнае выкананне службовых абавязкаў. У 2011 годзе Сидоракін афіцыйна ўжо не служыў. Ён едзе ў Расею і гандлюе ў Смаленску. А ў 2013 годзе Вадзім Зайцаў сыходзіць з пасады на гражданку. Ён узначаліў фірму «Космос ТВ», частка якой належыць кіпрскай фірме. Зараз Вадзім Зайцаў валодае домам у Менску па вуліцы Веснінка. Зямлю гэтым месцы ён атрымаў у 2011 годзе. Сёння кошт дома з улікам зямлі амаль $1 мільён. Жонцы былога старшыні КДБ належыць недабудаваны дом у Лагойскім раёне, які зараз выстаўлены на продаж. Яго кошт, як вынікае з аб'явы, $63 000. Сыны Вадзіма Зайцева, Алексей і Александр, маюць кватэры па коштах у сярэднім 170 000 кожная. А таксама сядзібу. Атрымліваецца, агулам сям'я былога старшыні КДБ мае нерухомасці на $1,5 мільёна. Пасаду старшыні КДБ пасля Вадзіма Зайцева заняў Валер Вакульчык. Беларускі партызан пісаў аб іх цесных сувязях. Абодва разам працавалі ў Берасцейскай вобласці і прыкладна адначасова прыехалі ў Менск.
Эксперт па беларускіх спецслужбах на умовах ананімнасці распавёў, якім чынам магла развівацца спецаперацыя па ліквідацыі палітычных мігрантаў, у тым ліку Шеремета. От момента заявления о проведении спецоперации до непосредственного исполнения могло пройти достаточно время. Как правило, формируется несколько групп для проведения операций. Что касается Шеремета, то и групп разведки могло быть несколько. С учетом того, что с 2013 года Шеремет начал вести и развивать проекты еще и в Киеве, то определенные сложности с той же разведкой могли быть. У лютым 2016 года Вячаслав Сидоракін зачыняе гандлёвую фірму «Трыумф» у Смоленску і уладкоўваецца на працу ў піцерскую кампанію падрыўніком. Аднак, як вынікае з украінскай мытнай базы, у 2016 годзе падрыўнік Вячаслав Сидоракін, які жыў і працаваў у Расіі, наведаў Кіеў з Менску тройчы. У сакавіку 2016-га вяртаўся з Кіева цягніком, а ўжо праз месяц у сярэдзіне красавіка ізноў прыехаў у сталіцу Украіны на 3 дні. Апошні раз у 2016 годзе ён быў у Кіеве амаль за месяц да забойства Паўла Шеремета. З 9 по 12 ліпеня таксама 3 дні, а затым вылецеў у Афіны і назад праз Украіну ўжо не вяртаўся. Украина рассматривает несколько основных версий, в том числе участие российских спецслужб именно в ликвидации Шеремета. На данный момент российские и белорусские спецслужбы представляют собой уже практически одно целое ядро. Наши считают, что это сотрудничество, на российских кабинетах считают, что это давным-давно уже филиалы российских ФСБ. У гэтым годзе праз месяц пасля таго, як аўдыё трапіла ў сеціва, Вячаслав Сидоракін знік, а яго сям'я, як распавялі суседзі, з'ехала з менскай кватэры. Дачка Сидоракіна Ганна тады распавяла нашай Ніве. Бацьку выкралі сілавікі, і яна баіцца за ягонае жыццё. З беларускім КДБ звязаны яшчэ адзін чалавек, да якога былі пытанні ад журналістаў і паліцыі пасля забойства Паўла Шеремета. Сергей Кароткіх, які мае прозвішчы «Боцман» і «Малюта». Ён служыў у беларускім спецназе і быў адным з апошніх, з кім Шеремет сустракаўся перад смерцю. Возникла мысль о том, что надо это как-то правильно подать, самим подсветить информационно. Ну и, соответственно, с кем можно посоветоваться. То есть, естественно, первый, кто на ум пришел, это Паша. Вот. То есть я позвонил Паше, это там легко проверить по биллингу. Он говорит, я дома, подходи, тем более выясняется, что мы рядом. Украінскі інстытут нацыянальнай палітыкі ў 2021 годзе прызнаў Сергея Кароткіх расійскім агентам з сувязямі ў беларускім КДБ. З 1994 па 2004 год ён знаходзіўся ў Беларусі і змагаўся за пазіцыі апазіцыйнымі журналістамі ў суполцы РНЕ. Сам Кароткіх сваяк Валерыя Ігнатовіча, якога судзілі за выкраданне аператара Дмітрыя Завадскага. Як адзначыў беларускі партызан, Кароткіх таксама праходзіў па справе Завадскага, і яго нават пасадзілі ў ізалятар, аднак хутка адпусцілі. Такім чынам, беларускі матыў следчым варта разглядаць у двух накірунках. Гэта можа быць як ланцужок Александр Лукашенко, Віктор Шейман, Сергей Кароткіх. З другога боку, аперацыя магла праходзіць і пад куратарствам Сидоракіна па загадзе Зайцева, вышэй якога быў Віктор Лукашенко і сам кіраўнік краіны. Але чым так перашкаджаў Павел Шеремет Александру Лукашенку? По государственным белорусским СМИ не было информации о похоронах. На панихиду представители центральных телеканалов Беларуси не приехали. Каб маці змагла пахаваць Паўла на беларускай зямлі, дазволу Лукашэнкі папрасіў тагачасны прэзідэнт Украіны Пётр Парашенко. Падчас самого пахавання паўсюль дзежурылі беларускія спецслужбісты. Я был организатором поминок. И надо сказать, что белорусское КГБ и Лукашенко мстил Паше даже после смерти. Потому что я точно помню момент, когда я попытался заказать несколько банкетных залов и в конце концов остановился на гостинице «Пекин». Директору гостиницы приходилось отвечать двум агентам КГБ белорусского. Павел Шеремет быў забіты 20 ліпеня, гэта дата першай інаўгурацыі Александра Лукашэнкі. Менавіта ліпень быў у лёсе Шеремета вызначальна трагічным. 7 ліпеня 2000 года знік сябра Шеремета Дмітрый Завадскі. 23 ліпеня 2016 Паўла пахавалі. А за 19 гадоў да трагедыі 23 ліпеня 97-га Шеремет перайшоў беларуска-літоўскую мяжу, пасля чаго Лукашенко пасадзіў яго ў турму і вызваліў толькі тады, калі тагачасны прэзідэнт Расіі дэманстратыўна адмяніў свой візіт у Менск.
Суть обвинения сводится к тому, что журналисты перешли границу и снимали Белоруссию с литовской территории. Основное доказательство вины – несколько кадров, якобы снятые из Завадской. Это было напрыканцы 90-х, калі Павел разом з Дмітром Завадскім, светлая ему память, зрабілі рэпартаж про контрабанду на літоўскай мяжы. Павла з Дмітром посадили ў турму, і тады Ельцин літаральна просто запатрабаваў, каб Лукашенко отпустил Шеремета, а до того моменту, пакуль ён гэтага не зробіць, яму забараняўся уезд, спынены быў яго самалёт. Лукашенко Шеремета адпусціў, аднак працаваць не даў, пазбавіў акрэдытацыі. Неаднаразова Паўла збівалі, за ім сачылі. Памятаю, як настаўніца выводзіць мяне з класу і кажа, што мой тата ў лякарні. Гэта не вельмі прыемна. Тым больш, калі тата трапляў у лякарню, бо яго збілі, як мяркуецца, нейкія прадстаўнікі ўлады. Калі нам трэба было паехаць у Менск, мы ніколі не казалі пра гэта праз тэлефон. Нам даводзілася маскавацца. Журналіст быў вымушаны з'ехаць з сям'ёй у Маскву. У Менску застаўся сябра Дмітрый Завадскі, які быў першым аператарам Лукашэнкі, аднак праз пару гадоў ад яго сышоў да Шеремета. У 2000 годзе Дмітрый Завадскі бясследна знік. Следства выйшла на эскадрон смерці і Віктора Шеймана. Тагачасны генпракурор Олег Бажэлка падпісаў на імя генпракурора Расіі Устінова зварот і папрасіў дапамагчы з дастаўкай спецыяльнай тэхнікі для пошуку трупаў. Таму што ў Беларусі такой тэхнікі не было. Разам з Уладзімірам Мацкевічам Олег Бажэлка арыштаваў меркаванага кіраўніка эскадрону Дмітрия Паўлючэнку. Сотрудники оперативно-следственной группы полагают, что по исчезновению Завадского будут установлены все обстоятельства произошедшего. Але Александр Лукашенко выпусціў Паўлючэнку з СІЗА КДБ і зняў з пасадаў старшыню КДБ Уладзіміра Мацкевіча і генпракурора Олега Бажэлку. Замест апошняга прызначыў Віктора Шеймана, які на той момант не меў юрыдычнай адукацыі. Тэхніку для пошуку цела Завадскага развярнулі назад у Смаленску. Завадскага так і не знайшлі, як і не знайшлі замоўцу злачынства. Сёння засталося не так шмат людзей, здатных праліць святло на тую справу. Напрыклад, кіраўнік следчай групы Иван Бранчель. Хотела бы с вами поговорить. Чего просто личное? Считайте, что вы меня не видели. И здесь вход в этот дом запрещен. Все. Разговор. До свидания. Забудьте обо мне. Я ушел в отставку в 2011 году. Все. В памяти я исключил все, что было. У 2001 годзе Шеремет выпусціў фільм «Дзікае паляванне» пра беларускія эскадроны смерці. У 2004 годзе ён сумесна са Святланай Калінкінай выдае кнігу «Выпадковы прэзідэнт», якую ўлады абвесцілі экстрэмісткай. Кнігу «Расстрэльная каманда» Олега Алкаева журналіст рэдагаваў і быў яе выдаўцом. Паўла арыштоўвалі, Паўла збівалі. Пасля злітай размовы Зайцева, скажем, у меня амаль не засталося сумневаў, хто вінаваты ў гэтым забойстве. І менавіта Лукашенко, менавіта ягоныя сілавікі выглядаюць як найбольш верагодныя замоўцы гэтага забойства. Пры гэтым існуе і меркаванне аб тым, што Лукашенку заявы Шеремета ў 2016 годзе ўжо не хвалявалі. Когда это случилось, первая мысль у меня была кремлевские, вторая мысль у меня была украинские олигархи. Но про белорусские власти я в тот момент почему-то не думал, потому что история была несколько остывшая. Шеремет з'ехаў, але на радзіме запрацавала яго інтэрнэт-выданне «Беларускі партызан». У 2010 годзе Лукашенко пазбавіў яго грамадзянства, а ў 2011 журналіст заявіў пра падрыхтоўку яго забойства ў Маскве, пасля чаго ў хуткім часе з'ехаў ва ўкраіну. Пасля таго, як у красавіку-траўні гэтага года я выступіў з нагоды выбуху ў менскім метро, назваўшы гэты тэракт сумнеўным, усе ніткі якога вядуць у беларускія спецслужбы і запатрабаваў публічнага сур'ёзнага расследавання, у Лукашэнкі пачалася істэрыка, у выніку якой нарадзілася чарговая ідэя маёй нейтралізацыі. Таму я і жыву ў пастаянным чаканні сюрпрызу ад Лукашэнкі. Каждый раз, когда он приезжал в Минск, он не забывал и приносил мне украденные меню из московских, киевских и других ресторанов, в которых ему понравилось. Он постоянно для меня крал меню.
И очень живо рассказывал, как там все устроено в этих ресторанах. Яшчэ пры жыцці Шарамет, як распавядаюць блізкія і сябры, дапамагаў дзіцячым дамам, дапамагаў з'ехаць тым, каму не было месца ў Беларусі, дапамагаў журналістам з Беларусі і Расіі. А ў 2019 годзе запрацаваў фонд Паўла Шарамета «Свобода и солидарность». Я представляю, если бы он был бы с нами в такой драматический момент для истории страны, как бы он себя вел, что бы он говорил, потому что он своего рода нравственный камертон был для меня. Осталось немного до победы, свободы. Осталось совсем чуть-чуть, когда этот маразм и диктатура разрушатся на наших глазах. В том числе благодаря тем, кто сейчас находится в тюрьмах, за решеткой и испытывает на себе все давление репрессивной машины.